Аўтастрада да неба. Радыёпадарожжа па месцах эўхарыстычных цудаў. Разам з Карла Клаб. Хвала Христу, паважаныя радыёслухачы, вітаю вас у праграме «Аўтастрада да неба». І сёння мы працягваем наша падарожжа, але паедзем зусім недалёка, паедзем у Польшу. Напэўна, многія з вас у сваім жыцці мелі такія падарожжа, бо зусім блізка гэта Польша. І, магчыма, нават былі ў тых гарадах, у якіх мы заедзем у бліжэйшы час у нашай праграме, але не ведалі, як шчыра кажучы, і мы не ведалі аб тым, што такія гісторыі, такія эўхарыстычныя цуды адбываліся ў гэтых месцах, зусім блізка ад нас. І першы горад, у які хачу запрасіць вас, дарагія радыёслухачы, гэта горад Глотава. Вось, шчыра кажучы, сама я не была ніколі ў гэтым горадзе, але, магчыма, хтосьці з вас туды заязджаў. І цуд, пра які хачу сёння вось распавесці, ён адбыўся ў 1290 годзе. Вось, і справа ў тым, што гэта былі часы войнаў, і вось адбыўся такі напад літвінаў на гэты горад, на Глотава, і святар з вёскі, ён вырашыў захаваць вось келіх, менавіта келіх, і ён яго закапаў на полі, і магчыма, так здарылася, што ён папросту не заўважыў тое, што у келіху засталася эўхарыстыя, застаўся хлеб жывы. Вось. І прайшлі годы, вось пра гэты схаваны келіх ніхто нават не ведаў, ніхто нават не чуў пра гэту гісторыю. І адбылося, ведаеце, што быў сялянін, які пазней папросту ўзяў валоў і пахаў гэту зямлю, каб штосьці пасадзіць на гэтым месцы, быў ужо знерваваны, ужо цяжкі дзень быў, ужо быў блізка вечар, шмат працы было зроблена, і тут глядзіць, а валы на калені ўпалі. Вось, і не рухаюцца, і не туды, і не сюды. І што хочаш ты гэтым валамі рабі. Вось, ён і гэтак, а нічога не атрымоўвалася. І калі ён прыблізіўся, то убачыў, што вось ідзе святло, зянне каля гэтага месца, дзе гэтыя валы вось стаяць і не рухаюцца. Вось, і ён спужаўся, вось, што такое, і убачыў, калі таксама схіліўся келіх, і ад якога вось гэтае святло і паходзіла. І ён пабяжаў адразу вось да святара, каб распавесці, што вось такая справа, і сапраўды вось святар паверыў гэтаму чалавеку, пайшоў вось на гэта поле, каб убачыць, і нават была арганізавана такая вось працэсія, урачыстая працэсія, каб перанесці гэтую гостую. І гэтую гостую перанеслі ў царкву, але, ведаеце, яна зноў на гэтым месцы з'явілася, яна прапала вось з царквы, дзе была, і зноў з'явілася на гэтым месцы. І паразважалі і вырашылі, што, напэўна, гэта такі знак аб тым, каб вось менавіта тут была пабудавана святыня вось у гонар гэтага эўхарыстычнага цуда, і гэта святыня была вось пабудавана, і ў 1726 годзе яна была нават пашырана і стала месцам такога паломніцтва, куды прыбываюць многія людзі, вось, каб вось памаліцца ў гэтым месцы. І цікава тое, што з 1290 года гэта эўхарыстыя, яна з ёй нічога не стала, яна захавалася вось такая, якая была. І тыя, хто з нас любіць матэматыку, магчыма, як благаслаўлёны Карла Акуціс, ужо зараз дзесьці там у галаве могуць палічыць, вось колькі гадоў вось падаецца гэта кропелька хлеба вось застаецца некранутай. Таму, дарагія радыёслухачы, калі вы будзеце ў Глотава, абавязкова завітайце ў гэтую святыню, каб таксама памаліцца і, магчыма, аднавіць сваю веру, вось пабыць у гэтым цудоўным месцы. Благаслаўлёны Карла Акуціс, заставайся разам з намі і будзем адпраўляцца ў новыя падарожжы. Хвала пану! Аўтастрада да неба. Радыёпадарожжа па месцах эўхарыстычных цудаў.
разам з Карла Клаб.